Бягучы тыдзень перыяд канікулаў ва ўстановах агульнай сярэдняй адукацыі. У вольны ад вучобы час дзеці займаюцца ў гуртках і секцыях, наведваюць прышкольныя лагеры і экскурсіі. Аднак ёсць і тыя, хто свядома выходзіць за рамкі карыснай занятасці. Іх зборы часта можна назіраць у цэнтральных скверах і паблізу гомельскага універмага. Адпрацоўцы такіх месцаў асаблівая увага милиции. Изначально обращается внимание это на несовершеннолетних, которые стоят компанией, возможно, общаются на какие-то темы и ведут себя развязно. То есть это может говориться о том, что подростки, возможно, употребили алкогольные напитки и своим внешним видом, поведением привлекают к себе внимание. В ходе беседы с подростками непосредственно обращается внимание, откуда подростки приехали, что у них имеется при себе в ручной кладе, в каком они находятся состоянии. Нягледзячы на тое, што канікулы толькі ў школьнікаў, без увагі інспектараў не абыходзяцца і навучэнцы каледжаў. Правяраюцца ўмовы пражывання ў інтэрнаце, адсутнасць забароненкі, а таксама інтарэсы дзяцей па-за вучобы. Акцэнт на тых, з кім праводзіцца індывідуальная прафілактычная работа. На секции на волейбол хожу, на мир творчества рисую. Отлично, все весело, не скучно. Сярэдні ўзрост навучэнцаў гомельскага каледжа будаўнікоў ад 15 до 18 гадоў. Каля 140 падлеткаў пражываюць у інтэрнаце, з іх 28 сіроты. На базе установы з імі працуюць сацыяльны педагог і псіхолог. Арганізавана работа гурткоў і секцый па інтарэсах, ад спартыўных да кулінарных. Организован образовательный процесс, который включает в себя, в том числе внеурочную занятость учащихся. Ребята посещают кружки профессиональной направленности. Это кружки такие, как автомобилист, юный сварщик. Также у нас кружки – это художественной самодеятельности, вокальный кружок, спортивного направления. Выступленні, рэйды і сустрэчы ў калектывах. Супрацоўнікі інспекцыі праводзяць прафілактычную работу сістэмна. Аднак бацькам трэба не забываць, што дзеці ў першую чаргу іх адказнасць. Каб канікулы прайшлі без інцыдэнтаў, неабходна ўзмацніць кантроль за вольным часам непаўналетніх і ад свайго боку. Инспекция по делам несовершеннолетних в своей повседневной работе особое внимание уделяет профилактике совершения правонарушений и преступлений несовершеннолетних, особенно во время каникул. Мы нацеливаем ребят к ведению здорового образа жизни и посещению спортивных секций и кружков по интересам. Подростков нужно направлять и сопровождать во всех их начинаниях. Адны з частых правапарушэнняў сярод падлеткаў в области – дробныя крадзеж і хуліганства. 77 і 74 факты з пачатку года адпаведна. Антытоп узначальвае распіццё спіртных напояў і з'яўлення ў грамадскім месцы ў стане ап'янення – 352 факты. Для паляпшэння аператыўнай абстаноўкі, а таксама устранення прычын і умоў супрацьпраўных паводзінаў, міліцыяй на тэрыторыі вобласці ўведзены комплекс дадатковых мер. Алеся Заяц, Ігор Марышченка, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».